Антураж старажытнага рыцарскага турніру, звон мячоў, схватка двух моцных супернікаў. За гэтыя эфектныя кадры з фільмаў любяць бравых рыцараў. А ў некаторых краінах нават праводзяць тэматычныя фестывалі з аднаўленнем баёў. Брыстаўчане не абышлі цікавую тэму і стварылі ў абласным цэнтры секцыю, у якой незалежна ад узросту і спартыўных здольнасцяў можна авалодаць навыкамі мечавога бою. Праўда, меч тут не дадуць і цяжкія металічныя даспехі апранаць не прымусяць. Для пачатку прапануюць папрацаваць над базавымі ударамі і толькі потым навучаць валодаць спецыяльнымі сучаснымі сродкамі абароны рыцараў. А ці дарагое гэта задавальненне быць сучасным рыцарам? Современный мечевой бой – это тот же бой в доспехах, но мягкие доспехи, мягкие щиты, мягкое наступательное вооружение. Соответственно, стоимость отличается. Исторический средневековый бой – стоимость нормального комплекта от $1500 плюс-минус. Для современного мечевого боя комплект, если его заказывать, обойдется порядка рублей 500 полный белорусских. Але адпраўляцца ў пошукі даспехаў не давядзецца. Усе неабходныя дэталі экіпіроўкі ў клубе ёсць. Дарэчы, самаму юнаму рыцару 3 гады, самаму даросламу 50. Сучасны мечавы бой – палегчаны варыянт гістарычнага сярэднявечнага бою, але дасведчаныя трэнеры паслабляцца не дадуць нікому. Іх мэта – сфарміраваць хуткасць, рэакцыю і трываласць. Они, в принципе, похожи на школы исторического средневекового боя, которые применяют разные как оборонительные стойки, так и наступательные. То есть мы можем где-то работать от защиты, либо можем работать чисто от нападения. От этого стратегия боя во многом меняется. И здесь очень много есть нюансов, начиная с того, какая ножка впереди, правая или левая. Сколько тренировка длится? Час. Час. Много это? Нет. Нет. Хочется побольше. Ну, чуть-чуть. 20 секунд готовы, максимум атакуем. То есть больше на атаку работаем. Старт! Секцыя мечавога бою ноу-хау брэсцкіх спартсменаў. Аналагаў ёй у вобласці няма. Напрамак развіваецца ў Брэсце ўжо год і імкліва набывае поспех. Мы проводим даже соревнования проводили по этому виду, и это интересно, зрелищно, и со стороны вроде как жестоко и больно, но у нас, вы понимаете, что мы не железно тренируемся, а специально у нас, вы увидите сегодня, вся защита есть, шлема специальные, мечи у нас, это определенные палки мягкие, которыми не повредишь, вот, и полная экипировка защиты, поэтому интересно и подраться самому. Пасля праходжання першага ўзроўню навучання тэхніцы і стратэгіі бою пачынаюцца спарынгі, якія, мажліва для некага, стануць стартам перад сур'ёзнымі спаборніцтвамі ці яркімі фестывалямі. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».